Апошнім часам з'явілася інфармацыя, якая дае надзею на хуткае прымірэнне ва ўкраіне. Ужо аб'яўлена, што 15 жніўня сустракаюцца Дональд Трамп і Владзімір Пуцін на Алясцы, каб дамовіцца неяк аб спыненні вайны ва ўкраіне. Цікава тое, што абодва бакі беларускага супрацьстаяння і ўлады і апазіцыі імкнуцца неяк выкарыстаць гэтыя падзеі як акно магчымасцей, як упісацца ў гэты працэс. Гэтым тыднем з'явілася інтэрв'ю Александра Лукашэнкі амерыканскаму часопісу «Тайм», дзе ён спрабуе неяк уписаться в этот перамоўны процесс. Вы описываете начало 22 года? Ну да, это первые дни специальной военной операции со стороны России против Украины. Ну и как Украина первой вводила санкции против нас. Сам Саймон Шустер у сваім артыкуле апавядаў акалічнасці вакол гэтага інтэрв'ю. Аказваецца, ініцыятыва яго правядзення была з беларускага боку. Прадстаўнік Беларусі настойліва прапаноўваў гэта інтэрв'ю і нават прапаноўваў грошы. У той час, як прэсавая служба Лукашэнкі даводзіла, што менавіта існуе чарга, якая стаіць, каб узяць інтэрв'ю у Александра Лукашэнкі. Шустер у сваім матэрыяле расказаў пра тое, чаго імкнецца дасягнуць амерыканскі бок у гэтым перамоўным працэсе. І аказалася, што двухбаковыя адносіны паміж Беларусію і ЗША не вельмі моцна хвалююць амерыканскую адміністрацыю. Галоўны сэнс гэтых перамоваў гэта знайсці дадатковы канал сувязі з Расіяй. І менавіта Лукашенко выступае ў ролі вось гэтага канала, які дасылае сігналы ў Маскву і атрымоўвае зваротную сувязь. Насколько тщательно вы координируете вот эти разговоры, этот диалог с американцами, с Владимиром Владимировичем Путиным? Они меня иногда просят, а вы могли бы, Владимир Владимирович, вот это передать? Да. Я говорю, хорошо, вот это я передам. И я честно это всегда делал. Владимир Владимирович, вот так. И как будем действовать? Может быть, по этому каналу надо что-то ответить им и так далее. Он всегда отвечал на эти вопросы. Што тычыцца уласна інтэрв'ю, то галоўны сэнс быў у тым, што Лукашенко прапануе сябе ў якасці пасярэдніка. Ён прапануе Менск як месца перамоваў, ён прапануе арганізаваць у беларускай сталіцы сустрэчу Трампа, Пуціна і Зеленскага, ну і Лукашенка у ролі такога пасярэдніка. Зразумела, што гэтая ідэя утапічная на сённяшні момант, тым не менш Лукашенко настойліва яе прасоўвае. А вы видите возможность, как один из итогов этого диалога, встречи с президентом Трампом? Моя встреча? Не думаю, что в повестке Трампа, если можно так сказать, такая встреча есть. Но ему было архиполезно, если он искренен в своих заявлениях о внутренней и внешней политике. Ему бы было очень полезно. Встреча с вами? Да, конечно. Почему? Потому что, в отличие от вас там и всех, кто вокруг него бегает, я, кстати, его друзьям об этом говорил, я бы ему открыл глаза на многие вещи, в том числе американо-российские отношения, по конфликту в Украине особенно, ну и, естественно, оппозиции Беларуси. Тым часам прайшло 5 гадоў з тых векапомных дзён, калі ў Беларусі пачаліся масавыя пратэсты. Тыя падзеі ўвайшлі ў беларускую гісторыю пад рознай назвай, ці то паўстанне, ці то рэвалюцыя, якая не адбылася, ці то пасіянарны выбух. Ну, улады называюць гэта мятяжом.
Як бы гэта ні называць, але гэта такі пункт адліку для навейшай беларускай гісторыі, пункт адліку і для ўладаў, і для апазіцыі. І ні той, ні другі бок не можа перагарнуць старонку, нават калі б яны гэтага і хацелі. Гэтыя падзеі войдуць у гісторыю беларускую як галоўныя падзеі. У найноўшы перыяд Беларусі, калі беларускі народ прэтэндаваў на тое, каб стаць суб'ектам палітыкі, каб узяць свой лёс у свае рукі. Гэтага не атрымалася, тым не менш яны запачалі новы перыяд у гісторыі Беларусі. І прычым да гэтага юбілею рыхтаваліся і ўлады, і апазіцыя. Улады да юбілею паказалі па беларускім тэлебачанні фільм, які павінен быў бы па іх логіцы дыскрэдытаваць лідараў апазіцыі Святлану Тихановскую и Павла Латушку. Эти кадры публикуются впервые, и они доказывают, как же все было на самом деле. Итак, 10 августа, начало 10 часа вечера. Человек за кадром – тот самый начальник ОАЦ Андрей Павлюченко, которому дал поручение президент. Але атрымалася вельмі неўклюдна, і хутчэй улады гэтым фільмам дыскрэдытавалі самі сябе, бо там было так шмат неўвязак, супярэчнасцей, парушэння законаў, беларускіх законаў, што гэтая задума уладам дрэнна атрымалася. Ну, а апазіцыя з гэтай нагоды праводзіць у Варшаве канферэнцыю, юбілейную канферэнцыю, прысвечаную гэтай юбілейнай даце 9 жніўня, з якой пачаліся масавыя пратэсты ў 2020 годзе. Солідарнасць і эмпатыя, адвага і дысцыпліна, самаарганізацыя і крэатыў. Гэта тыя словы, якімі б я апісала 2020 год. 5 гадоў таму Беларусь змянілася раз і назаўжды. На канферэнцыі абмяркоўваецца стратэгія дэмакратычных сілаў Беларусі на перспектыву. Ідуць спрэчкі. Святлана Тихановская прапанавала новых людзей у аб'яднаны пераходны кабінет. А ўвогуле у гэты дзень у 18 краінах свету адбыліся масавыя пратэсты. Еўрапейскія палітыкі павіншавалі беларускі народ, беларускую грамаду з гэтым юбілеем. Ну і дэмакратычныя сілы таксама спрабуюць упісацца ў гэты перамоўны працэс, які ідзе вакол вайны ва ўкраіне. Святлана Тихановская заявіла, што гэтыя перамовы, магчыма, таксама адкрываюць вакно магчымасцяў і для беларускай дэмакратыі, і для беларускіх дэмакратычных сілаў.